суботу 23 мая урачыстыя лінейкі з нагоды апошняга званка пройдуць ва ўсіх школах Беларусі. Адразу пасля святочных мерапрыемстваў для выпускнікоў настане адказная пара выніковай атэстацыі. У Салігорскім раёне навучанне на другой ступені адукацыі завяршаюць 1500 навучэнцаў 9 класаў. 115 з іх прэтэндуюць на атрыманне пасведчання з адзнакай. Трэцюю ступень навучання завяршаюць 800 11класнікаў. 91 з іх прэтэндуюць на ўручэнне атэстата асаблівага ўзору з уручэннем залатога медаля, яшчэ трое сярэбранага. Пацвердзіць свае веды трэба будзе на іспытах. Впереди у ребят, конечно, очень сложные итоговые испытания. И если для девятиклассников уже с 1 по 10 июня пройдут выпускные экзамены в учреждениях общего среднего образования, то наших выпускников 11 классов ждет централизованные экзамены. Уже 26 мая на базе Государственного горно-химического колледжа пройдет централизованный экзамен по учебному предмету, который выпускники сделали по выбору. И 29 мая последний экзамен, централизованный экзамен уже по русскому и белорусскому языкам по выбору. Яшчэ адзін профільны прадмет тыя, хто плануе паступленне ў вышэйшыя ці сярэднія спецыяльныя навучальныя установы, здадуць падчас цэнтралізаванага тэсціравання 2 ці 5 чэрвеня. Кульмінацыяй школьнага жыцця стануць выпускныя вечарыны. Міністэрства адукацыі прызначыла адзіны дзень для гэтага свята 12 чэрвеня. Менавіта ў гэты дзень ва ўстановах адукацыі па ўсёй краіне 11класнікам уручаць атэстаты сталасці і сертыфікаты цэнтралізаванага іспыту. Хотелось бы, конечно, только пожелать ребятам успешно сдать централизованные экзамены для того, чтобы правильно сделать свой выбор в жизни. Ну и праздничные мероприятия для ребят, районный выпускной вечер пройдет традиционно на центральной площади города Солигорска 12 июня в 18:00. Ждем наших ребят, гостей, педагогов для того, чтобы вместе отметить это знаковое событие. Такім чынам, больш за 2400 салігорскіх юнакоў і дзяўчат зараз вызначаюцца з выбарам далейшага жыццёвага шляху. Па статыстыцы, каля 50% выпускнікоў 9 класаў выбіраюць для далейшага навучання каледжы, столькі ж ідуць у 10 клас. Што тычыцца выпускнікоў 11 класаў, каля 85% з іх працягваюць навучанне ў вышэйшых або сярэдніх спецыяльных навучальных установах. Выпускныя і апошнія званкі могуць закрануць нават тых, хто ў сям'і не мае школьнікаў. Многія гарады краіны, у тым ліку і Салігорск, аб'яўляюць гэтыя дні днямі цвярозасці. У Салігорскім раёне рознічны продаж алкагольных напояў за выключэннем аб'ектаў грамадскага харчавання будзе абмежаваны з 8 раніцы 23 мая да 8 раніцы 24 мая і з 8 раніцы 12 чэрвеня да 8 раніцы 13 чэрвеня.